Ці змянілася твоя камунікацыя з украінцамі ад пачатку поўнамаштабнай вайны? Ну, камунікацыя як бы не змянілася. Тыя украінцы, з якімі я камунікаваў, вельмі добра да мяне ставяцца і зараз, ну, бо яны ведаюць асабіста мяне, і я іх ведаю, і, канешне, там стаўленне не змянілася, вот менавіта знаёмых. А ну, украінцы, которые незнаёмыя, то, в прынцыпе, ну, я мушу сказаць, што украінская нацыя вельмі дружелюбная, вельмі талерантная насамрэч. І нават і заўсёды як бы, ну, сердабольная, што ли, гатовая дапамагчы. Таму нават калі ты размаўляеш па-руску там или па-беларуску, то абсалютна ніякай з іх агрэсіі вот я не адчуваў. Хаця вот на сістэмным узроўні беларусам жыць стала складаней, конечно. Скажыце, як вам тут жывецца падчас вайны? Ці змяніліся ваша камунікацыя, вашы ўзаемаадносіны з украінцамі? Ну, в принципе, не. Ну, я думаю, что я просто особисто больше як бы адаптавалася, и тому мне комфортнее. А так, в принципе, адносіны аднолькава, что год тому, калі я приехала, что зараз. То бок, калі я кажу, что аднолькава, я маю на увазе, что яны добрыя, час ад часу могуць быць нейкія непаразуменні, але з агульнага да мяне адэкватнае стаўленне. Ці сачыў ти за білоруськими подіями і з якого часу сачыў, коли таке було? Ну, насправді доволі давно. Мені здається, я там вперше почав цікавитись році так у 12-13. І з того часу, в принципі, ну, я відчував, що білоруська культура, вона є досить спорідненою з українською, і, в принципі, там історичну долю білоруського народу можна провести багато паралелей з українцями. І я навіть так думаю, що ми свого часу в 2014 році витягнули, можливо, останній і доступний на той час квиток у вільний світ. І от саме через реакцію Росії на Революцію Гідності в 2020 році все-таки довелося російському диктатору підтримувати білоруського. І тому поки що ми маємо режим Лукашенка, який є в Білорусі. Тому так, я доволі давно слідкую за новинами. Ці сутикаєшся зараз ти підчас своєї діяльності з некої погарди з боку українців, чи з некої негативної реакції, чи, наоборот, підтримки більше? Асабіста для мяне і ну, наконт мяне больш падтрымкі. Мяне ўсе падтрымліваюць там і наконт мовы, і культуры, і ў маёй дзейнасці. Усе украінцы мяне вельмі падтрымліваюць. Канешне, ёсць там непаразуменне з арганізацыямі, з уладамі, таму што там ну, не ўсе прымаюць. Ну, мы зразумеем, што ў нас ёсць там банкаўскія рахункі, ёсць просто легалізацыя беларусаў ва ўкраіне. З гэтым ёсць пытанне. Гэта ў структурах. А вось асабіста на ўзроўні чалавек-чалавек, мне здаецца, што вельмі мала засталося людзей, якія ну, прям нічога не разумеюць, і якія проста, калі бачаць, што ты робіш, могуць нешта сказаць. Нічога чалавек не скажа, калі ён бачыць, як ты робіш. Таму што шмат беларусаў тут, якія робяць нават больш, чым іншыя мясцовыя жыхары. Але мясцовыя жыхары таксама ну, памагаюць. Проста ёсць розныя людзі. Як у Беларусі ёсць розныя людзі, так і ва ўкраіне ёсць розныя людзі. Не ўсе, тут кожны украінец гэта чалавек, які дапамагае больш, чым усе астатнія. Ці верыш ты ў перамогу Украіны? Канешне. Я над гэтым таксама працую. Украінцы, камунікацыя ваша з украінцамі ад пачатку паўнамаштабнай вайны не пагоршылася, а толькі палепшылася, што нават вам дапамагаюць такім чынам. Конечно. Калі кажуць, што 80% украінцаў ненавідзяць беларусаў, гэта ўсё хлусня. Я об этом казала, кажу і буду казаць. За той год, які я знаходжуся тут, пасля 24 лютага, я ніводнага разу не бачыла, каб украінцы неяк дрэнна ставіліся да беларусаў. Ну, гэта сапраўды так. Таму так, яны дапамагаюць, яны ведаюць, што робім мы ведаем, што робяць яны. Ну ўсё, і мы ўсе разам гэта робім. Вы сачылі за падзеямі Беларусі яшчэ з 2020 году і потым пачалі з імі камунікацыю ва ўкраіне. Ці гэта сталася яшчэ раней?
Ну, дивіться, наприклад, та ситуація, яка була в 2020 році, вона насправді була всім відома, всьому світу і не тільки Україні. Тому, а взагалі, мається на увазі, щоб дружити і працювати разом з білорусами, це буквально розпочалося з початку повномасштабного вторгнення, коли вже більш тісно почали працювати по міжнародним проектам, гуманітарним проектам. От. Тобто ваша тісна комунікація з Білорусі почалася менавіта пасля повномасштабного повномасштабної. Так. Ці плануеце вы, калі нешта зменіцца, вяртацца ў Беларусь? Ну, конечно. Тут не нешта зменіцца, в прынцыпе, калі будзе калі будуць перспектывы жыць у дэмакратыі альбо у маладой дэмакратыі, то, конечно, абавязкова вярнусь. Ці плануеце вы вяртацца ў Беларусь, калі у вас з'явіцца такая магчымасць? Ну, я б хотел, конечно, вернуться, проведать сваякоў и родные мясціны, и сяброў. Ну, да, хотелось бы. Ну, калі это з'явіцца такая магчымасць. Ці верыш ты, калі ты давно ўжо сочыш за гэтымі падзеямі, ці верыш ты ў нейкія перамены ў Беларусі? Ці думаеш, што яны магчыма адбудуцца? Ну, дивлячись на події, які зараз відбуваються у світі, я впевнений, що ми точно кудись рухаємось. І ситуація такою, як вона є зараз, вона не може залишатися надовго. Тому зміни будуть у всьому світі, на мою думку, і сподіваюся, для Білорусі вони будуть позитивними. Дякую. І апошняе, што б ты пазычыў, чаго б ты пажадаў беларусам? Свободи і утвердження національної держави. Ці верыце вы, ну вось так шчыра, в нейкія перамены ў Беларусі? Я думаю, що так. Тому що, як показує історія, ніхто не вічний, і воно в будь-якому разі буде щось змінюватись. Питання часу, чи в кращу, чи гіршу сторону, ну, це все покаже події, час, зміни, те, що буде відбуватися в Україні, так само і в Росії, так само і в Білорусі. Тобто ми залежимо від всіх будь-яких факторів, тому що зараз йде війна. І до того ж, у нас є спільний ворог, і ми повинні робити все для того, щоб цього всього в майбутньому запобігти. Скажіть, што б вы пазычылі беларусам, якія будуць гэта глядзець, чым можна вось іх падтрымаць, натхніць, каб яны працягвалі сваю барацьбу? Ви знаєте, в принципі, підтримати, допомагати, вони вже все роблять для того, щоб їх помітили, почули. Тут потрібно вибудовувати спільні ідеї, плани майбутні для того, щоб реалізувати спільний план на такої демократичних країн, так само, як і в Україні, так і в Білорусі. Тому я рахую, що ми повинні, якщо ми хочемо бути вільними і незалежними, то ми повинні це все якомога більше прикладати спільних зусиль, а не окремо. Тому так.